Закрытае акцыянернае таварыства «Салігорскі інстытут рэсурсазберажэння з вопытнай вытворчасцю» заснаваны ў 1991 годзе. У гэтыя выхадныя прадпрыемства святкуе 30-годзе са дня заснавання. Калектыў прадпрыемства сёння налічвае болей за 1500 супрацоўнікаў. Інстытут праблем рэсурсазберажэння – гэта навукова-вытворчы комплекс горнага машынабудавання, які ажыццяўляе ўвесь цыкл вырабу горных машын і горна-пераапрацоўваючага абсталявання. Дасягнення ў салігорскага прадпрыемства шмат, а яго галоўнае багацце – гэта людзі, прафесіянальны калектыў, многія работнікі якога сумленна працуюць тут ужо больш за 20 гадоў. Сярод іх Сергей Кіцко, які працуе за велізарным такарным станком. Я сразу з маленькіх начинал. Такие маленькие. Вот там были тоже на чипу, сразу на обычном, на токарном, а потом был на маленьком чипу, но там они такие на перфоленте работали. А потом постепенно завод начал покупать новые станки, и мы переучивались и шли по возрастающей. Научиться можно. У меня и учеников было многовато, работают. Сегодня у ранку на пляцовце каля Института проблем ресурсосбережения с опытной вытворчестью прошла урочистая церемония узнагороджвания лепших супрацовников предприемства. Аб гэтым, а таксама падрабязней аб жыцці прадпрыемства нашы карэспандэнты раскажуць на наступным тыдні ў спецыяльным рэпартажы.